Hello. Прывітанне. Хто ў аквапарку? А хто ў дарозе? І іншым усім? Так, дарагія сябры. Вы тут? Палова людзей не можа глядзець стрым. Так, ужо пачынаюць віншаваць калядамі, дзякую. Это яшчэ не ў нашым чаце. Ну что, поставим бэкапчик, так званый. Так, дарагія сябры, калі вы раптам ужо там і тут, як сказаць, то я вас вітаю ўсіх. Дзякуй за віншаванне. І дзякуй за падлучэнне. Слухайце, а калі магчыма, дайце, калі ласка, нейкі фідбэк, ці ўсё вам чуваць, і ці ёсць вы там, ці няма. О. Яшчэ раз, так каб было відаць, вітанні, прывітанні зноў, мы тут, гук окей. Так, дзякуй, здароў, чакаем. Вельмі добра. Ну, сябры, малайцы. А што наконт каменты пакуль, напэўна, нельга пісаць. Ну, глядзіце. О, 11 чалавек глядзіць. Вельмі рады. Ну, то памалу будзем пачынаць. 5 хвілін. Хто не паспеў, той сам вінаваты. Яшчэ пішуць. Там. Чуваць. Так. Дзякуй. Ну што ж, калі чуваць, то трэба пачынаць. Я вельмі удзячны ўсім, хто далучыўся ўжо і хто яшчэ далучыцца. Гэта для мяне такі, very special occasion, як кажуць, фактычна ўжо традыцыя, штогод я ладжу так ці іначай нейкую калядную музычную імпрэзу. Ось, і ў гэтым годзе гэтак жа, як і ў мінулым, гэта стрым. Ось, перад гэтым это былі нейкія запісы асобных песень. Ось, а тут я наважыўся яшчэ раз паўтарыць той самы стрым. Ось, толькі гэтым разам я буду спяваць у навушніках і буду чуць усе свае памылкі. Гэта проста жах і, напэўна, адаб'ецца на маіх, так сказаць, музычных здольнасцях. Але мы ж прыйшлі сюды не за гэтым, што называецца, не дзеля гэтага. Вось, мы проста прыйшлі пабачыцца, я думаю, і вось, напісаць нейкія сабе прыгожыя словы, стварыць сабе святочны настрой, які, упэўнены, што у вас уже ёсць. Вось, такім чынам, пішыце, будем слухаць. Так, я пакуль тое выпью чаечку і паспрабую граць першую песню. Вы зараз мне таксама дасце ведаць. На першай песні, так? Першая песня прысвячаецца аднаму нашаму сябру, які без яе не можа сабе ўявіць ніводнага, напэўна, майго выступу. Ну, вось, спадзяюся, што ён не будзе расчараваны. Не паспеўшы за маім цягніком, не плач па ім. Ветер свіст нясе і дым на сотні міль, на сотні міль, на сотні міль, на сотні міль, на сотні міль. Ветер свіст нясе і дым на сотні міль. Колькі ж тых, Божа ж мой, соцень міль ужо за мной, колькі змераў я зямлі, мне чужой, зямлі чужой, зямлі чужой, зямлі чужой, зямлі чужой, колькі змераў я зямлі, мне чужой. Голы сам, грошай нуль, ды брыду яшчэ пакуль. Хто падкажа мне адсюль шлях дамоў, шлях дамоў, шлях дамоў, шлях дамоў, шлях дамоў? Хто падкажа мне адсюль шлях дамоў? Не паспеўшы за маім цягніком, не плач па ім. Вецер свіст нясе і дым на сотні міль, на сотні міль, на сотні міль, на сотні міль, на сотні міль. Вецер свіст нясе і дым на сотні міль. Да-да-дам, та-да-дам, да-дам, дай-дай-дам. Вось такая песня. Насамрэч гэта песня, якую я пераклаў адразу пасля того, як выйшаў фільм Inside Llewyn Davis у 13 годзе. Напэўна, самая першая з усіх маіх. Вось, таму я думаю, это добрая традыцыя пачынаць гэтай песняй выступы. Сябры, рады, што вы тут, хто змог падысці ўжо, хто пакуль не змог, потым далучыцца. Вось, я хацеў сказаць, што я абвяшчаў гэты кватэрнік як такі крышачку, ну, дабрачынны, можа быць, збор, вось, саматужны, таму што ў мінулым годзе мы збіралі на кніжку выдавецкай ініцыятывы «Сейбіт», якая потым выйшла на працягу года разам яшчэ з дзвюма кнігамі. Вось, у гэтым годзе там ёсць дзве магчымасці. Можна таксама «Сейбіт» падтрымаць, в прынцыпе, калі вы нешта дасцё там на Buy Me Coffee, так, ёсць такая магчымасць, але таксама можна скінуць мне на PayPal вось тое, што скідваюць спонсоры вось гэтага YouTube каналу. Вось, там цяпер з'явілася одна такая даволі пільная нагода, вось, дапамагчы, скажем так, нашим калегам, беларускім музыкам. Вось, час такі, як вы разумееце, не самы спрыяльны для нашай беларушчыны. Вось, але як бы салідарнасці ніхто не адмяняў. Вось такім чынам мы на добрыя справы усе вашыя ахвяраванні скарыстаем. Вось, ну, я спадзяюся, што яны будуць. Вось, а пакуль я хацеў бы перадаць прывітанне, вось, аднаму з тых, каго мы якраз так вот збіраемся і падтрымаць і хто выконвае вось гэтую песню. Паколькі у нас з вами калядныя святы і Раство, то і песня адпаведна будзе калядная. Я на ослику вушастым еду, еду в Вифлеем. Я на ослику вушастым еду, еду в Вифлеем. То хадзем разам з намі ў Віфлеем. То хадзем разам з намі ў Віфлеем. Посвяти мне, мілавіца, каб з дарогі мне не збіцца. Посвяти мне, мілавіца, каб без мапы не згубіцца. Дык хадзем разам з намі ў Віфлеем. Дык хадзем разам з намі ў Віфлеем. Туки, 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 та едем, едем поглядеть мы на маленького Христа. Тукі, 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 ту. Едем, едем поклониться мы маленькому Христу. Я на ослику вушастым еду, еду в Вифлеем. Я на ослику вушастым еду, еду в Вифлеем. То ходзем разам з намі ў Віфлеем. То хадзем разам з намі ў Віфлеем. Ты спявай, моя гітарка, ты бяжы, мой вослік шпарка. Ты спявай, моя гітарка, ты бяжы, мой вослік шпарка. Эй, хадзем разам з намі ў Віфлеем. Эй, хадзем разам з намі ў Віфлеем. Тукі, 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 та. Едем, едем паглядзець мы на маленькага Хрыста. Тукі, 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 ту. Едем, едем поклониться мы маленькому Христу. Я на ослику вушастым еду, еду в Вифлеем. Я на ослику вушастым еду, еду в Вифлеем. То хадзем разам з намі ў Віфлеем. То хадзем разам з намі ў Віфлеем. Гей, хадзем разам з намі ў Віфлеем. Гей, хадзем разам з намі ў Віфлеем. Вось так вот. Мне бракуе вашых апладысментаў, і замест іх я зараз пачытаю вашы каментары в чаце. Ну вось, бурныя працяглыя апладысменты, піша Юля. Прывітанне, Юля. Хтосьці піша: «Другі лінк не працуе». А, правда? Это маецца на ўвазе другі лінк на спасылка на этот сам? А, сапраўды. А ў чым прычына? Прычына, сябры, ў тым, што трэба там нейкім чынам прыпісалася ў лінку вось апошняя дужка, яна чамусьці таксама адкрываецца. Калі вы яе прыбераце ў лінку, ці я вот сам зараз яе прыбяру, вы трапіце якраз на Buy Me Coffee нашай выдавецкай ініцыятывы Saybit альбо. Я просто саме ж онлайн прыбраў это. А добра, што заўважылі, дзякуй вам. Это даволі важна, каб людзі траплялі менавіта туды, куды яны хочуць трапіць. Вось, ну што ж, да, без дужкі працуе, сапраўды, дзякуй, дзякуй. Будзем працягваць, каб вас не затрымліваць. Гук выдатны, пішуць нават. Ну, я просто рады. Не паспеўшы на твой стрым, не гаруй, не плач па ім. Мікрафоне чуцен свіст на сотні міль. Это я яшчэ не свісцеў. Але б факт той, што мікрафон крыху фаніць. Ну што ж, будзем працягваць свісцець на сотні міль. Мінулым годам мяне вельмі прасілі заспяваць пераклад з Элвіса Прэслі. Вось, я там нешта ледзь прыдумаў, як адкруціцца. Вось, а ў гэтым годзе я ўсё ж вырашыў, так сказаць, запабегчы гэтым закідам і заспяваць нашага з вами любімага Элвіса. Я шмат чуў смех людзям на смех, да ўсё ж не мог не пакахаць цябе. Што ёсць грэх разам быць ці не, ды як даль Бог. Не пакахаць цябе. Як рака цячэ у мора, так і я мкну тваіх вачэй бяздонны акіян. Вось далонь, лёс змяшчу я, бо як я б мог не пакахаць цябе? Што ёсць грэх, разам быць ці не? Ды як Далібог не пакахаць цябе? Як рака цячэ у мора, так і я мкну тваіх вачэй бяздонны акіян. Я шмат чуў, смех людзям на смех, ды ўсё ж не мог не пакахаць цябе. Ды ўсё ж не мог не пакахаць цябе. Так, хачу вас папярэдзіць загадзя, што фактычна большасць гэтых перакладаў, абсалютная большасць, што я сёння буду граць, яны былі зробленыя на працягу гэтага года, то бок сёлета. Яны вельмі, вельмі такія свеженькія, і некаторыя з іх, ну, просто вот, ну, надзвычай ўжо прям такія свежыя, што я нават і не паспеў іх, можа быць, як след і зайграць. Гэта тычыцца, дарэчы, і наступнага перакладу. Пачакайце, я прачытаю, што мне там панапісвалі. Здаецца, у нас тут глухі каментатар, я ўсё спяваю, спяваю, а ён всё чакае песні, калі я буду петь, і кажа, там яму пипец прыходзіць ужо. Памажыце, людзі. Так, гэтыя некаторыя з гэтых песень я выстаўляў ужо як бы на Facebook і то самае, і сапраўды спяваў. А некаторыя не. Ну, вось, напрыклад, вось гэтая, так? Я хацеў сказаць это самае, хацеў сказаць наступнае. Значыць, што я гэтую песню хацеў бы прысвяціць, значыць, сваім сябрам і калегам па хоры Кантус Ювента. Быў такі хор у Ін'язе у 90-х годах, ну і, напэўна ж, і пазней, але я ў ім спяваў у 90-х. Вось, і мы там спявалі одну песню, якая заўсёды мне падабалася. Гэта музыка Жоржа Бізе, а тэкст аднаго паэта там 18 стагоддзя, наколькі я памятаю. Вось, але ніколі я не думаў, што гэтая песня нейкім чынам звязаная з калядамі. А тут я згадаў яе літаральна учора і зразумеў, што яна таксама, в прынцыпе, это калядка. Вось, і пры гэтым это, так сказать, частка вот этой арлезіянскай світы, так, Бізе. Ой, ну паколькі я яе ніколі не іграў дагэтуль, значыць, то трэба, відаць, ну, вам больш спагадліва паставіцца. Вось, паколькі это все-таки класічная музыка, але я паспрабую. Зазяў усход, і стрэў я збройны ход трох каралёў, што ішлі насустрач сонцу. Зазяў усход, і стрэў я збройны ход трох каралёў, што рушылі ў паход. Найперш ішлі вартавых шыхты, і з імі 30 юных абаронцаў. Найперш ішлі вартавых шыхты, за імі рушылі тры каралі. Узянні тых даспехаў залатых пазнаў я ў них анёлаў ці прарокаў. Уздзянні тых даспехаў залатых сцягі луналі з тварамі святых. Іх прывяла зорка да хлява з краін нязведаных, з краёў далёкіх. Іх прывяла зорка да хлява, в якім дзіця Марыя спавіла. У кона дзень найлепшае з падзей наведаць рушылі дзіця і маці. У кона дзень найлепшае з падзей дары прывезлі з баўцы ўсіх людзей. Міра ялей, скарбаў найбалей яны прывезлі боскаму дзіцяці. Міра ялей, скарбаў найбалей прывезлі, каб усім было цяплей. Зазяў усход, і стрэў я збройны ход трох каралёў, што ішлі насустрач сонцу. Зазяў усход, і стрэў я збройны ход трох каралёў, што рушылі ў паход. Найперш ішлі вартавых шыхты, і з імі 30 юных збраяносцаў. Найперш ішлі вартавых шыхты, а з імі рушылі тры каралі. Je rencontre le train d'autres grands rois qui a un voyage de bon matin. Je rencontre le train d'autres grands rois qui a un chemin. Ух. Ну, я думаю, что это еще не самая тяжкая песня сегодняшнего стрима. Перапыначак. Зараз почитаємо, що нам там люди пишуть. Дякую. Ну што ж, працягнем тады навінкі, якія, можа быць, хтосьці чуў, а хтосьці не чуў. Так. 15 чалавек нас глядзіць. Это немало. О, працягнем наш калядны кватэрнічак, сябры. Папярэдняя песня была перакладзеная з французскай. Вот. А гэтая, як не дзіўна, з чэшскай. Так, ну, поехали. Панядзелак, дзень сустрэч, дзень сустрэч. Спаткаліся ля парэнч, і пашлі праз хвілю прэч, быць чужыя насамрэч, насамрэч. У аўторак асмялеў, асмялеў. Ёй добры дзень даць здалеў, каб у бурным пачуцці да матулі уцякці, уцякці. Светлафоры пасвяць хадака, машыну, матацыкл, трамвай. Сёння любой дарогай трапіш, як у пекла, так у рай. Як у пекла, так у рай. У сераду сустрэліся, стрэліся і ўдалеч заглядзеліся, глядзеліся. Стаялі так, паўдня лічы, ўсё штосьці выглядаючы удалечы. У чацвер быка за рогі ўзяў, за рогі ўзяў. Ёй сказаў, што пакахаў, пакахаў. Думаў, усё на мазі, на мазі, а яна прытармазі, прытармазі. Светлафоры пасвяць хадака, машыну, матацыкл, трамвай. Сёння любой дарогай трапіш, як у пекла, так у рай. Як у пекла, так у рай. Вось урэшце ў пятніцу ён сваю абранніцу, абранніцу у 16:25, 25 змог за локаць патрымаць, патрымаць. А ў суботу ўзяў далоню, далонь. Яна падумала: гамон мне, гамон. А ён цэлых 6 гадзін, 6 гадзін за руку яе вадзіў, усё вадзіў. Светлафоры пасвяць хадака, машыну, матацыкл, трамвай. Сёння любой дарогай трапіш, як у пекла, так у рай. Як у пекла, так у рай. У нядзелю скемілі, скемілі, што сталі паўналетнімі, летнімі. І тады настаў чарод пацалунку рот на рот, рот на рот. У панядзелак сораму, сораму паспыталі пораўну, пораўну. І ўдавалі зноў яны незнаёмыя нібы, а нібы. Светлафоры пасвяць хадака, машыну, матацыкл, трамвай. Сёння любой дарогай трапіш, як у пекла, так у рай. Як у пекла, так у рай. Ну, ось такая песня. Пішыце, як яна вам падабаецца. О, некаторыя людзі ўжо пасылаюць замовы на песні. Дык і тыя песні будуць, толькі, так сказаць, усяму свой час. Вельмі нясмелая. Так. Вельмі няспелая. Няспелая, таму што таксама свежа перакладзена. Часам бывае, што просто, ну, вот перакладзеш, развучыш, потым як бы па-хуценькаму запішаш на відэо, выставіш і больш часу няма да яе вяртацца. Вось, а з таго часу, як я пераклаў, я в прынцыпе не граў ніякіх, так сказать, выступаў там. Вот. Гэта адны з першых разоў, што я яе выконваю вось так вот прям вот жыўцом на аўдыторыю. Ну, працягваем тады там, як это гавораць усе, калі падчас гэтых жывых стрымаў, значит, стаўце падабайкі, подписывайтесь на канал, значит, данаце, что-то там шэрце, ну і гэтак, карацей, далей. Вот. Ну, глядзіце самі, як это вам зручна там і не ведаю, бяспечна, яшчэ штосьці. Вось, але данаціць то данатце, конечно. Ось. Дзеля гэтага мы ўсё і робім. Не, насамрэч не. Мы робім для того, каб просто нейкім такім вясёлым і святочным чынам правесці час. Зноў жа, людзі, якія воляю лёсу не патрапілі на гэты стрым, я спадзяюся, паглядзець яго ў запісе. Ну вось адзін з самых свеженькіх перакладаў. Ну, самы свежы сённяшні, вось гэты з арлезіянскай сюіты Бізе пра трох каралёў. Я ўжо вам заспяваў, это вось літаральна пару гадзін назад давершаны і упершыню заграны. Вось, а гэты, ну, крышачку старэйшы, вось яму вот пару тыдняў, але таксама перакладзены наўмысна для гэтага стрыма, і я спадзяюся, што вы яго пазнаеце і таксама ацэніце. Вось, песня вельмі вядомая. Калі ноч прыйшла і мала святла, маладзік ледзь глядзіць цемнатой. Я пашлю нахер страх, няхай страх ідзе нах, калі ты будзеш тут са мной. Ты толькі будзь са мной, будзь са мной, толькі будзь са мной, будзь са мной. Ты толькі будзь са мной, будзь са мной, толькі будзь, не забудзь, што я твой. Зорны дах понад галавой ператворыцца ў прах, знікнуць горы недзе ў моры пад вадой. Я слязы не пралю, я ўсё перацярплю, калі ты будзеш тут са мной. Ты толькі будзь са мной, будзь са мной, толькі будзь са мной, будзь са мной. Ты толькі будзь са мной, будзь са мной, толькі будзь, не забудзь, што я твой. Та-да-дам, там-та-да-да-дам, да-дам-дам, да-та-да-да-да-дам, та-да-дам, та-да-дам, та-да-дам. Калі ноч прыйшла і мала святла, маладзік ледзь глядзіць цемнатой. Я пашлю нахер страх, няхай страх ідзе нах, калі ты будзеш тут са мной. Ты толькі будзь са мной, будзь са мной, толькі будзь са мной, будзь са мной. Ты толькі будзь са мной, будзь са мной, толькі будзь, не забудзь, што я твой. Неяк так. Смело можно сказать, что «Несмелая» одна из самых вайбовых. Ну, калі вы так лічыце, то я таксама так лічу. Не, насамрэч так. Ну, яна просто іграе вельмі файны чэшскі гурт. Вось. У якога просто безліч песень цікавых, да просто музыкі інструментальныя, это просто выдатныя музыкі. І Я шчаслівы, што я магу іхную песню заграць. Вось, а цяпер, сябры, хацеў сказаць такую одну, ну, напэўна, крышачку, может быть, не калядную рэч, але тым не менш, ну, ведаеце, заканчваецца гэты год, і гэты год быў поўны не толькі, напэўна, добрых навінаў для многіх з нас, так, нядаўніх асабліва, але таксама і сумных, вядома ж, навінаў. Вось, як вы ўсе ведаеце, так, вось нядаўная смерць таго ж Мікіты Мелказёрава. Вось, у маім жыцці таксама это здарылася нешта падобнае. У гэтым годзе пайшоў з жыцця мой школьны сябар, найлепшы сябар майго дзяцінства, чалавек, з якім мы разам стварылі мой у гэтым жыцці першы гурт, які граў у ім на бас-гітары і які быў рокерам па жыцці, вось, матацыклістам. Вось цяпер да мяне даходзіць, што песня пра героя пары старой, вось, напісаная Джэтра Тал недзе яшчэ ў пачатку 70-х, яна фактычна, можа быць, нават ідэальна пасуе на лёс вось гэтага чалавека, вось, якога звалі Коля, Коля Салавей. Але я калі даведаўся, то мне захацелася перакласці даўно ўжо планаваную як бы песню Барыса Гребенщикова, якая вельмі, так сказаць, асабістая, вельмі такая адмысловая. Вось я спрабую заспяваць. Не ведаю, вы на это скажете, я таксама яе яшчэ не надта іграў, вось, таму што это здарылася не так давно. Зімняя ружа, мы стрэліся с тобой на рагу. Ты стояла, поднявши каўнер паліто, ты сказала: «Я так больш не могу». Мы выпили гарэлкі, ты гойдала левой ногой. Шкада, што замест цябе ў гэтым люстры адбіваецца хтосьці не той. Пра тое, што ты танчыш на лёдзе, не ведаў над на стадыёне святар. Колькі трапіла ў той дзень шкодных рэчываў у вакольнае асяроддзе, кашмар. Свет бы не прачытаў цябе, нават калі б быў старэйшы тысячакроць. Ты мне ўсё адно, я просто люблю цябе, рыхтык, такой, як ты ёсць. Мы спаткаліся ў 73-м, алмазным шляхам ішлі па жыцці. У цябе яшчэ тады быў склад у люры, там у скляпенні быў склад DMT. Твой бацька нам званіў з Байкануру, маўляў, пропускі набыў і пасты. Шкада, што маляты з Бадэр-Майнхоф прабухалі твае сафты. Ты мела звычку гаварыць скрозь сон, і так я ўведаў пра тваю паранджу. Але ж ты ў курсе, што не варта пераймацца, я нічога ўжо больш не скажу. Свет бы не прачытаў цябе, нават калі б быў мудрэйшы тысячакроць. Ты мне ўсё адно, я люблю цябе, рыхтык, такой, як ты ёсць. Помніш, у цябе быў японец з чайнай школы Джошин Ро. Вы яшчэ спрабавалі раскапаць на Юкатане мошчы Мерлін Монро. Ты сказала мне: «Трымай сваё пры сабе і абы-дзе не слядзі». І як Саванарола ты сышла ў Антарктыду, дзе знікла паміж вечных льдзін. Ды я захаваў твае рэчы, нават голаў Сан-Трапе прыбярог. Я ведаў, зоры сыдуцца, і раней ці пазней мы перастрэнемся на нейкай з дарог. Свет бы не прачытаў цябе, нават калі б стаўся лепшы тысячакроць. Ды мне ўсё адно, я люблю цябе, рыхтык, такой, як ты ёсць. Усіх, хто раней цябе ведаў, можна ўбіць на адзін сідзіром. Яны ўсё яшчэ п'юць тваю кроў і называюць яе віном. Няма сэнсу на іх крыўдаваць, дарэмна я пусціў іх у спеў. Проста нехта ўжо паспеў пастарэць, а пры гэтым так і не пасталеў. А я не ведаю, скуль я, не ведаю, рушу куды. Калі пры мне нехта кажа, ўсё будзе нішто, мне здаецца, што мне пудраць глузды. Свет бы не прачытаў цябе, нават калі б быў святлейшы тысячакроць. Ты мне ўсё адно, і я люблю цябе, рыхтык, такой, як ты ёсць. Дзіцёнак, выплеснуты разам з вадой, смарагды, закапаныя ў мох. Ці гэта не тое, ад чаго засцерагалі хлапцы там на самых вярхох? Але ж яны ўсё адно танчаць, калі ты нітку кранаеш рукой. А ці гэта каханне, ці гэта атрута, вызначаць абавязак не мой. Ды часцяком едзеш у цягніку, шато Лафіт, рыльца робіш глыток, і раптам цяміш, што заўтра чакае ўсё тое, ад чаго толькі учора ты ўцёк. Свет бы не прачытаў цябе, нават калі б быў старэйшы тысячакроць. Ты зімняя ружа, я проста люблю цябе, такой, як ты ёсць. Дякую. Ну что, чайку? Там пытанне пра песню, цяпер я нават не ведаю якую, напэўна, «Будь со мной», вот это «Stand by me». Ну, это славута такая вядомая песня, я заўсёды там граю, 60-х яшчэ гадоў, здаецца, 70-х. Ось. Ой, я забыўся, як звалі спевака, афраамерыканца, по-моему, які это спяваў. Здаецца, прозвішча Кінг, але не Бібі Кінг, нехта іншы Кінг. Вось. Ну, это просто написать «Stand by me», і вы ведаеце. Выкананні Макса знаёмыя песні гучаць як новыя, паспрабуй здагадацца. Ну, маё памкненне так, каб яны гучалі прынамсі падобна. А ведаеце, вот часам это ж YouTube, так, вось калі выставляеш песню, ён там робіць абмежаванні па капірайце. Вось, і збольшага мушу сказаць, што трэба зняць эти наушники. Збольшага мушу сказаць, што не пазнае ён арыгіналаў песень, то бок лічыць іх ужо маімі. Вось, але насамрэч то як бы. Хацелася б, конечно, каб іх людзі пазнавалі, прынамсі не штучная інтэлігенцыя, а вось менавіта сапраўдная інтэлігенцыя. Офігенно. Так, дзякую усім за каментары. Я, напэўна, буду чытаць толькі тыя, што прыходзяць падчас стрыму. Бо некаторыя людзі пішуць у Тэлеграм. Магчыма, яшчэ і на Facebook, не ведаю я. Вось, дык мы пачалі акварыумам і, напэўна, прыцягнем акварыумам. Мой сябар Коля, пра якога гаворка, ён быў просто, ну, что называется, бог гумару. Вось такого пачуцця, як у яго не было ні ў кого. Я думаю, што ён і гэтую песню ацаніў бы. Спаўзае па даху стары казладоя з пранырлівасцю дзергача. Пралезці імкнецца да дамы ў акенца і ў ложак таго апрача. Калісьці на шпацыр хадзіў казладоя, ў пагляд меў да рэшты пусты. Склікаючы свістам кабет наравістых каханнем заняцца ў кусты. Та-да-да-да-дам, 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 ту-ду-ду-ду-дум, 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 ту-ду-ду-ду-дум. Займацца каханнем любіў казладояў і тузін зараз здавальняў. І кожны з нас мроіў зраўняцца з героем, якому ніхто не раўня. Цяпер жа ў кватэрах жывуць маладзіцы, даступных не знойдзеш кабет. Паўзе ён, бруіцца струмень за нагавіцаў, старому патрэбна ў клязэт. Ту-ду-ду-ду-дум, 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 ту-ду-ду-ду-дум. Таксама пераклад сёлетні. Мне раіць дадаць кнопачку з закадравым апладысментам, а я не ведаю, як это робіцца, як это дадаецца. Вось кнопачка. Вось, ну, раз мы тут усе свае, я вам заспяваю яшчэ одну песню. Песню Гребенщикова, якую я даўным-даўно ўжо пераклаў і даўным-даўно іграў. Фактычна, это была, вось кажучы пра хор Кантус Ювента, калі мы ў 97 годзе паехалі за мяжу, то у горадзе Пуацье, калі не памыляюся, мы гулялі там з маёй сяброўкай, сустрэлі вандроўнага музыку, які граў на гітары, вось штосьці такое прыгожае сваё. Вось я гітару ў яго адабраў і зайграў вось песеньку Гребенщикова з мікрафонам, дарэчы, да. Ну, яго там было ўсё прафесійна, з дынамікам. Вось, аж на сам здзівіўся. Вот, і цяпер я паспрабую гэта паўтарыць. Вот, натуральна, ў сваім перакладзе. Хто з Елізаветай сябруе, конь не той, хто во сне нясе непарушны спакой, шэп дажджу за вакон. А там, як заўсёды, нядзеля, і свечкі, і свята, і лета, і смех, і няма забарон, няма забарон. Скажи мне, на что тае статуі падалі ў сеть правадоў, на што было горлам пад пугі, пад кулі ляцець? Да вуснаў маіх яна палец прыклала і шэпча: «Рабі што заўгодна, толькі моўчкі, бо словы ёсць смерць. Гэта смерць». На росхрыст адчыняцца нашыя целы ў нябёс вышыню, туды, дзе так вольна аблокам ляцець наўздагон. А там, як заўсёды, нядзеля, і свечкі, і свята, і лета, і смех, і няма забарон, няма забарон. Спадзяюся, нехта песню пазнаў. Кнопочку, кнопочку. Людзі пішуць. Пісню про Козлодоєва у твоєму виконанні. Выдатна, дзякую, дзякую. Здагадваюся, хто напісаў. Так, значыць, ну вось, да. Ну, слухайце, Гребеншчыкоў насамрэч это нібыта складае палову майго рэпертуару. Я просто апошнім часам, напэўна, ну, зусім малым слухаю музыку, але у папярэднія гады неяк, як бы, ну, ведаеце, хвалямі там то слух. Але быў просто вот перыяд такі самы, напэўна, можа быць, і складаны, то вот якраз дапамагаў Барыс Барысыч, і слухаць ягоныя альбомы старыя, ну, там яно даволі так дапамагала, калі слухаеш, то яно, в прынцыпе, неяк адкладаецца. Такі і сёння ён там звяздзіць, вось перадаем прывітанне, сказаць, «Дети декабря». А вось ён з Раством віншаваў, вось, цяпер сонцаваротам такія караценькія відэа выстаўляе. Вось, ну, просто дзед руліць, што называе. Вось, дай яму Бог і Будда усіх, так сказаць, доўгіх гадоў жыцця і здароўя. Як і ўсім вам, дарэчы. А вось і ўсім нам, усім, хто глядзіць, хто будзе глядзець, вось, каб усё у нас было добра у новым годзе і ва ўсе наступныя гады. Вось. Вось яшчэ одна песня, якая мне асабліва дарагая. Спадзяюся, не сапсаваць. Хто б нам апісаў паломніцтвы сэрца, як яно палала, хоць рай быў далёкі, як падпявала, толькі б сагрэцца па самым краі, пускалася ў скокі, куды б мы ні ішлі, паўсюль неяк плытка, куды б ні дайшлі, было ўсё ніякім, а тут расхінулі рукамі галінкі, і ў поле выйшлі світанкам, а ў полі світанкам моц бадхісатваў, у полі світанкам хораша надта, хораша надта, маё сэрца на волі. Глянь, мы з раніцы ў полі. Барвовы і белы прыйшлі ў мае спевы. Мы тут нядзеля параду, разам стаім і разам упадзем мы. І я буду пець табе, калі спеў табе ў радасць. Там, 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 дам, там, дам, там, дам, там, там, дам, там, та-да-дам, та-да-дам-дам, та-да-дам-дам, спевы. Мы тут нядзеля параду, разам стаім і разам падзем мы. І я буду пець табе, калі спеў табе ў радасць, калі спеў табе ў радасць. Босы ў траве, што па пояс сягае, вось мы прыйшлі, каб затанчыць з багамі. Неба і зямля, ось наша доля, мы беспрыгонныя з раніцы ў поле, мы людзі лёзныя з раніцы ў поле, мы людзі вольныя з раніцы ў поле. Ну, спадзяюсь, што вам спадабалася. Это пераклад. Я яго не так давно выставляў, здаецца, на свае народзіны ў якасці падарунку сам сабе. Як важна, што такія людзі, як Барыс Барысавіч, у такія цяжкія часы застаюцца на баку добра і падтрымліваюць нас усіх, незалежна ад нашага паходжання. О! А вось, значыць, акварыум акварыумам, а дзе акварыум, мне здаецца, што там і Бітлз. Я, ў прынцыпе, як бы Бітлз люблю, але перакладаць, ну, як бы, ну і перакладаць магу, але просто мала такіх песен, якія мне падабаецца выконваць, бо яны все-таки як бы шмат губляюць вось без аранжыроўкі, без інструментоўкі, просто ў гітарным выкананні. І вось я вам зараз гэта прадэманструю на прыкладзе адной з песен, якую тут ужо загадзя замаўлялі. Ну, вось. Я з табой нібы пад наркатой, сам не свой, думак рой, вяду няроўны бой з галавой, што гэта са мной, калі ты побач. Я закахаўся, як хлапец, іншых няма прычын цярпець. Што да цярпець, то тут я спец, цяжка з табой, ну піпец, ад грызні, ад сварак дзень пры дні. Адпачні, ну зірні, я ж светач дабрыні. Зацані, дык не адштурхні, зноўку малая. Я закахаўся, як хлапец, іншых няма прычын цярпець. Што да цярпець, то тут я спец, цяжка з табой, ну піпец. Та-ра-рай-ра-ра-ра-рай-ра-ра. Тарарам, тарарай-ра-ра-рай-ра-рам. Тарарам, што гэта са мной, калі ты побач? Я закахаўся, як хлапец, іншых няма прычын цярпець. Што да цярпець, то тут я спец, цяжка з табой, ну піпец, так цяжка з табой, ну піпец, ну піпец. Да-да-дам-дам. Там-та-да-дам-дам. Там-та-да-дам-дам. Спадзяюся, вы пазналі гэта It's Only Love Beatles. Я як бы памятаю, як адзін з нашых сяброў, таксама па імі Коля, на адным з нашых школьных канцэртаў яе выконваў. Ось цікава, як ён там маецца, ось у Берасці ці не. Ось вялікі быў фанат Beatles. Можа быць, пачуе вось гэтае маё выкананне. Дзякуй, клас. Людзі пішуць, ну я ўдзячны, што адны кампліменты ідуць. Ось, на мой адрес так. Я не ведаю, ці ўсё правильно я раблю па законах стрыма, ці дастаткова нагадваю пра тое, што вот мы хочам гэтым стрымам падтрымаць беларускіх музыкаў. Вось, і прашу, так сказаць, хто можа, так что-небудзь там і кінуць, як это звычайна, здаецца, робіцца. Ну, возьма. Вось так, гітара разладзілася, прашу прабачэння. Ну, не дзіва. Вось, ну дык што, там, дзе Beatles, там і Rolling Stones. Вось. Прызнаюся, што, ну, гэтую песню калісьці даўно чуў, але неяк так шчасліва забыў, а потым я ізноў вось недавно пераслухаў, падумаў: бляха муха. У гэтай песні фактычна ўтрыманы весь акварыум. Напэўна. Вось, ну, па сутнасці, калі падумаць. Вось, і адразу ж захацелася яе перакласці. Дарэчы, папярэдні пераклад Beatles, ён, нягледзячы там на пэўную такія як бы стылістычныя адхіленні, фактычна як бы літаральны. То бок песні Beatles, яны пра каханне, яны такія вельмі фактычна простыя, ну, прынамсі, у першай палове іхнай творчасці. Вось. І тут я стараўся даволі як бы верна перакласці, адпаведна. Ну, паглядзім. Гляджу на двор на схіле дня, а там блазноты, мітусня. Усмешкі шлюць камусьці ў акне, але не мне. Сяджу, гляджу, слёзы ўваччу. Так грошай шмат, што не прап'еш. Мне заспявайце песню лепш. Ды чуцен толькі шум дажджу, я не па ім тужу. Сяджу, гляджу, слёзы ўваччу. Та-ра-ран-дан-дан-даран-дан. Та-ра-ран-дан, дарарарам-дан-дан-даран-дан. Тараран-дан-дан-даран-дан. Гляджу на двор на схіле дня, а там блазноты, мітусня. Усё, што кінуў шмат таму гадоў, раблю ізноў. Сяджу, гляджу, слёзы ўваччу. Усё, што кінуў шмат таму гадоў, раблю ізноў. Сяджу, гляджу, слёзы ўваччу. Так. Людзі ўжо штосьці нават перасталі пісаць каментары. То, напэўна, у іх ужо заняло мову. Так, значыць, ці штось такое. Так. Перад гэтай песняй, ну, мне проста неабходны тэхнічны перапынак. Я спадзяюся, што вы мне яго дазволіце. Ну, вось, думаю, што он будзе карот. Ну, учора пайшоў у нейкі бар і это самае, і не было іншага чая, апроч садавіновага, і давялося яго выпіць. Ён быў такі як бы, ну, сапраўдны, як бы моцны, і. Ужо 2 дні, як бы, фактычна сёння другі дзень, на зубах такая аскома, і вельмі цяжка есці. Вот, а значит, знаете, что не паеўшы, так сказать, асабліва не паспяваеш. Вот. Ну, это я так у якасці адмазкі, але тым не менш это факт. Вось таму час, ну, адносна позні, як бы, у Беларусі на 2 гадзіны болей. Вот. Мне наогул, як бы, лепей раніцай спяваецца, але, ну, як бы, это мае праблемы. Ну, вось. Я дзякую, што вы слухаеце і што вам падабаецца. Яшчэ раз. Спадзяюся, што вы не ўцяклі яшчэ. Чаму? Вось, а людзі за кавай пашлі. Ну, давайте пачакаем пакуль. За кавай. Сітуацыя яшчэ. Так, ну, песня. Это просто смяротны нумар. Літаральна. Не ведаю, як выйдзе. Пробуем. Я ж рэпетаваў, уже рыхтаваўся, так сказать. Але пераклад ужо даўні, просто што у мяне не было нахабства яго дагэтуль граць. Спадзяюся, што людзі яго пазнаюць зноў жа. А тут працягваем, значит, працягваем. Няўжо гэта жыццё, а мо прыдумка ўсё? Ужо не спыніш, нікуды не падзенешся. Вочы раскрый, зірні ў вышыню і ўцям. Я хлопец просты, што мне ваш плач, што ж, бо я лёгка ўзнік, лёгка знік, крышку ўверх, крышку ўніз, куды там ветро дзьме, мне не абыходзіць зусім, зусім. Мама, твой сын забіў пісталет да галавы, быў жывы, стаў нежывы. Мама, толькі жыць пачаў, а ўжо сыходзь, кінь накід чарнавы. Мама, ну, не трэба так, не плач, калі я заўтра раптам не вярнуся, кроч далей, сні далей, бы табе не абыходзіць. Позна прыйшоў мой час, Холад пхне па скуры ўніз, боль у целе не спыніць. Людзі, дык бывайце, мне час ісці, мушу сам сустрэцца з праўдай твар у твар. Мама, страшна паміраць, мо лепш было б зусім не нараджацца. Складкі сплаціў адну па адной, тэрмін адбыў, хоць не я быў віной. Хіба ў дурных меў на вырост, хай немала пяску было кінута ў твар, ішоў наўпрост. Мы пераможцы, сябры, і бой да сіл астатніх павядзём разам і кожны. Мы пераможцы, хто здаў, той лузер, а нам зайздрыць будзе цэлы свет. Выходзіў на біс, чалом адбіваў, вы далі мне багацце, славу і ўсё, што да іх, дзякуй вам. Ды я спаў не на ружах, хадзіў не ў круіз. Гэты выклік мне кінуў увесь людскі род, мяне не скарыць. Мы пераможцы, сябры, і бой да сіл астатніх павядзём разам і кожны. Мы пераможцы, хто здаў, той лузер, а нам зайздрыць будзе цэлы свет. Чэмпіёны, сябры, і бой да сіл астатніх павядзём разам і кожны. Мы пераможцы, хто здаў, той лузер, а нам зайздрыць будзе цэлы свет. Спадзяюся, што так і будзе ўжо ў наступным годзе. Так. Сэрцы, які там нейкія ляцяць, это значыць сэрцы, які ад пераможцаў і ад тых, каму спадабалася песня. Вось. А гэтая песня таксама, в прынцыпе, класіка нашай маладосці. Вось, я спадзяюся, што вы яе пазнаеце, пагатоў, што я яе ўжо сёлета граў на цудоўным канцэрце, які мне пашанцавала граць з Алесем Ясінскім. Перадаю ему прывітанне, калі ён раптам глядзіць. Ось, нашым цудоўным музыкам, адным з найлепшых, якіх я асабіста маю шчасце ведаць. Вось, і гэта быў для мяне вялікі гонар з ім зайграць. Спадзяюся, што мы з ім гралі не апошні раз. Фактычна два разы мы сёлета ўжо гралі. Вось, на маім канцэрце з ім першым, вось, у красавіку, а другі раз на ягоных народзінах у ліпені. Ось, ён запрасіў мяне там выступіць з ім з дзвюма песнямі. Гэта быў для мяне агромністы гонар. Ну, можете на маім канале гэта ўсё паглядзець і пачуць. А вось такім чынам. Под тобой стары дыван, вандруй, вандруй, без спыну і сну. Цераз хмары, тло дрыхлы, праз манзуны, самумы, вятры, вандруй, вандруй, высока ў гары, далёка ад сталіц, чый вір не спыніць, глядзі на акіян, вандруй, вандруй. За ночы край, за край дня, вандруй. Вандруй сцяж у землях кахання, вандруй. Да рэк святых Індастану, вандруй. Вандруй без вяртання. Па зямлі і па вадзе, да чорнай жоўтаскурых людзей, вандруй, вандруй, куды лёс вядзе. Праз Сахару і Фіджы, праз Фудзіяму, праз Анды і Каўказ, вандруй, вандруй, нястомна ўвесь час. Бывай калючы дрот, бездань турбот, глядзі на акіян, вандруй, вандруй. За ночы край, за край дня, вандруй. Вандруй сцяж у землях кахання, вандруй. Да рэк святых Індастану, вандруй. Вандруй без вяртання. Бывай калючы дрот, бездань турбот, глядзі на акіян, вандруй, вандруй. За ночы край, за край дня, вандруй. Вандруй сцяж у землях кахання, вандруй. Да рэк святых Індастану, вандруй. Вандруй без вяртання. Офигенная песня. Только после того, як я подобрал яе на гітары, паслухаў як след, я яе ацэніў належным чынам. Так, что пишете нам в комментариях? Сабе асобныя кайфы. Ж паралельна паглядаць на слово. Так, ну так, людзі, значит, параўноўваюць пераклад. Дзякуй, дзякуй. Спадзяюся, вы ацэнілі, таму што як бы праўда, як бы это такі верш, фактычна баямская рапсодыя, які я доўга да яго падбіраўся і вось пару гадоў таму пераклаў. На пераклад Фрэда, дзякую. Казачнае задавальненне, дзякуй, дзякуй вам за тое, што пішаце. Не поверишь, моя ялинка міргае ў такт, піша Юля. Кладзі на наступны год Twinkle Twinkle Little Star. Ну, спрабаваць зімправізаваць. Зараз, як это: зорка, зорачка, блішчы, дзіўным дзівам уначы, азіраючы увесь свет, асвятляючы увесь свет, як чароўны дыямент. Калі сонейкае зайшло і няма дзе взять святло, ты з'яўляешся з гары, каб свяціць нам да зары. Той. Аднойчы шлях спыняе змрок, і кудысь ідзе што там здалёк, а далей не помню ўжо. Насамрэч, я гэты это адзін з самых першых ангельскіх вершаў, якія ў жыцці сваім пераклаў. Это я яшчэ ў школе вучыўся, нават не ў ін'язе, а на Дуброўцы, там, у нашай берасцейскай школе. Вось, і гэта была моя першая спроба вершаванага перакладу, і, здаецца, гэта я для сястры ў школу там штосьці перакладаў. Вось, і вось такого набраўся нахабства яшчэ тады, маючы даволі слабое ўяўленне пра ангельскую мову, потому что у школе нам выкладалі іспанскую. Ось, а ангельскую я вучыў сам па песнях. А вось Queen там, Scorpions, Beatles і іншых. Вось, а таксама ў гуртку пры палацы піянераў займаўся берасцейскім. Не так даўно мне даслалі фотаздымкі палаца піянераў, дзякую за іх, перадаю прывітанне. Вось, і ўсё там по-ранейшаму, як і было. Вось, не ведаю, добра гэта ці дрэнна. Ось, але прынамсі што да палаца піянераў. Ось, а што да астатняга, то, канешне, я не асабліва пазнаў горад родны на фотаздымках. Ну, не будзем пра сумнае, так сказаць. Яшчэ раз дзякую усім за кампліменты. «Очень круто, жги», мне кажуць. Ну все, трэба працягваць жечь. Ну добра. Песня, якую вы, я думаю, ведаеце, але якая мне ніколі не падабалася, прынамсі у тым арыгінальным выкананні, якім яна найболей вядомая. Але ёсць такі гурт канадскі, называется Walk of the Earth, і яны запісалі кавер гэтай песні. Вось, з назвай там, трошку змянілі тэкст. Вось, зрабілі з гэту такую павольную просто баладу, ну просто офигенно. Вось, і я просто зусім па-іншаму зірнуў на гэтую песню, на гэты тэкст, і вось зрабіў, значыць, такі пераклад. Дружа, не журыся ты так, сумна дужа, і сяброў вакол брак, яшчэ і сцюжа на дварэ, ды не трэ наракаць на лёс гаротны. Пойдзем, будзе разам лягчэй, разам знойдзем, дзе нам будзе ямчэй, смутак пройдзе, і пабачыш яшчэ, што зусім ты не самотны. One, two, three, four, five. Успомні свет, нібы з добрых людзей, скруха на заляць стане радзей. Што адзін, не кажы, спраўдзіш, ты не чужы, ледзь папросіш, дапамажы. Дружа, ты змарнеў і прамок, занядужаў, але ж ёсць закуток, рушым тут жа, шчасця хопіць на ўсіх там, прасі аб дапамозе. Разам гору рады дамо, толькі разам усё пойдзе само, а па-разам скажем годна ў адказ: усё роўна наша возьме. One, two, three, four, five. Успомні свет не без добрых людзей, і скруха на заляць стане радзей. Што адзін, не кажы, спраўдзіш, ты не чужы, ледзь папросіш, дапамажы. Дружа, мне было, як табе, свет напружваў, і я хадзіў у журбе ды адужаў, свае горычы ўсе пакрысе з людскою радай. Помні, сцюжа не назаўжды, сонца промні згоняць прэч халады, і нястомны голас новых надзей загудзе з-за далягляду. One, two, three, four, five. Успомні свет не без добрых людзей, і скруха на заляць стане радзей. Што адзін, не кажы, спраўдзіш, ты не чужы, ледзь папросіш, дапамажы. Успомні свет не без добрых людзей, і скруха на заляць стане радзей. Што адзін, не кажы, спраўдзіш, ты не чужы, ледзь папросіш, дапамажы. Успомні свет не без добрых людзей. Ну, гэта, прызнаюся, не самы чысты пераклад, як бы крышачку прыстасавана і да нашай цяперашняй. Сітуацыі, вось, але думаю, што нам не зашкодзяць такія песні у гэты час. А цяпер зноў вернемся у час маладосці маёй. Вось. Паспяваем якраз тое, што мы пачыналі, з чаго мы пачыналі фактычна музычнае жыццё, з чаго пачыналі граць у гурце, што пачыналі слухаць. Ну, вось. Ну, упэўнены, што все пазнаеце, але у маім перакладзе я гэтыя песні буду спяваць упершыню. Двоих по улице пустой идем кудысьці мы с тобой, я с цыгаретой, ты с цукеркаю. И светят ліхтары даўно, ты кажаш: «Рушым у кіно», а я тебе цягну ў карчму, вядома ж. Восьмиклассница, о. Ты кажаш, быццам у цябе трайбан па геаграфіі, а мне на гэта проста напляваць. Ты кажаш, быццам праз цябе камусьці ў нос патрапілі, шматзначна прамаўчу тады і далей ідзём шпацыраваць. Восьмиклассница. Ох, у. Тарарам-там, тарарам, тарарам-там, тарам, тарарай-тай, тарайрам, тарарам-там, тарам, тарарай. У-у-у, восьмиклассница. У-у-у. Маміна памада, бо ты ўзяты ў сястры, ты ўжо ганарыся, што я твой жаніх. З балёнікамі, лялькамі гуляйся да пары, ды ад 10-й мусіш дома быць, як штых. У-у-у, восьмиклассница. У-у-у, восьмиклассница. Ах, у-у-у, восьмиклассница. Ах, у-у-у. Это тое, што я называю шок-контент. Ну, як бы з досведам і з гадамі, вядома, расце практыка і як бы нахабства расце. В прынцыпе, чалавек думае, што пэўныя песні, ну, просто іх немагчыма перакласці. Ну, может быть, 100% адзін у адзін немагчыма іх перакласці, але як бы ствараецца такі, пераствараецца ўласны варыянт, які, мне здаецца, таксама, у прынцыпе, мае права на існаванне. Так. Вось, ну і яшчэ адзін шок-контент, вось, з таго ж рэпертуара, ну, я думаю, пазнаеце. Дзень як дзень, толькі ты нешта засумаваў. Адусюль чуцень спеў, а ты ў рот вады набраў. Апетыту няма, як і толку ісці ў кіно. Ты ідзеш у магаз з З мэтай купіць віно. Сонца свеціць і расце трава, але гэта ўсё ні о чом. І ўсё не так, і ўсё дарма, калі ў цябе хворае дзяўчо. Калі ў цябе хворае дзяўчо. Тваё дзяўчо. Ты ідзеш у магаз, пазіраеш уніз, увушшу ў цябе згас голас горных крыніц. Яна дзесьці ляжыць, есць мёд і п'е аспірын. І вось ты ідзеш на вечарыну адзін. Сонца свеціць і расце трава, але гэта ўсё ні о чом. І ўсё не так, і ўсё дарма, калі ў цябе хворае дзяўчо. Калі ў цябе хворае дзяўчо. Тваё дзяўчо. Ну что, не чакалі, ну, да я і сам не чакаў, в принципе, ад сябе такога. Нейкія там сэрцыкі, зорачкі, дзякуй вам. Хацелася б глянуць, колькі мы ўжо з вами записываем, ці граем, ці стрымім. Вось. О, акурат 1,5 гадзінкі, я думаю, што, в принципе, большага вы ад мяне і не чакалі. Ну, але яшчэ одну я заграю вам песню, якой, так сказать, цяжка уявіць сабе, пэўна, таксама. Песня, якую гэтым новым нотным гэтым штаты пітрам, во, подказали слова недавно. Ну, паспрабую яе заспяваць і не сапсаваць. Я ўцёк дадому з бою з-пад запарожскай січы. Гляджу, знаёмы шляхціц цішком здабычу лічыць. Я дастаю пістолю, вымаю з піхваў шаблю і кажу: «Навальвай грошай, а то жыцця пазбаўлю». Вып'ем, гей, ну ты, дружа, ты даў. Налі яшчэ па 100, налі яшчэ па 100, у нас таркі поўны чбан. Былі ў яго скарбонцы. Дынары ды чырвонцы, я іх напхаў у торбу і вязу каханай жонцы. І яна прымае і кажа: «Не бойся, я не здраджу, ды чорт з такою бабай сам не даў бы рады. Вып'ем, гей, ты, дружа, ты даў. Налі яшчэ па 100, налі яшчэ па 100, у нас таркі поўны жбан». Заснуў я на палаце, як венікі прадаўшы, і ў сне я бачыў скарбы пасля такой удачы. Між тым набрала жонка вады ў парахаўніцу і па цівуноў паслала, каб ад мяне пазбыцца. Вып'ем, гей, ну ты, дружа, ты даў. Налі яшчэ па 100, налі яшчэ па 100, у нас таркі поўны жбан. Ноч засціць яшчэ неба, і сон мне вочы засціць. Ідуць сюды жаўнеры, а з імі сам той шляхціц. Я дастаю пістолю, бо жонка скрала шаблю, але ж хіба вадою я ў некага патраплю? Вып'ем, гей, ну ты, дружа, ты даў. Налі яшчэ па 100, налі яшчэ па 100, у нас таркі поўны жбан. Шкада, што здесь далёка воюе брат мой родны, каб быў тады ён побач, дакладна дапамог бы. Не здрадзіў бы, як жонка, а ўцёк са мной на поўдзень. Няхай жа чуе праўду ды за мяне адпомсціць. Вып'ем, гей, ну ты, дружа, ты даў. Налі яшчэ па 100, налі яшчэ па 100, у нас таркі поўны жбан. Вып'ем, гей, ну ты, дружа, ты даў. Налі яшчэ па 100, налі яшчэ па 100, у нас таркі поўны жбан. Дзякуй за увагу. Прашу прабачэння там ужо за голас у канцы. Все-таки, так сказать, спяваць там не так і лёгка, асабліва будучы, як я, не прафесіяналам, і даўненька было, што я хоры спяваў, так, з таго часу у мяне ўжо як бы вось гэтыя навыкі, напэўна, згубіліся. Вось, тым не менш, я заспяваў, в прынцыпе, всё, што хацеў, і нават болей. Вось, старку яшчэ дадаў у канцы, так сказать, на біс. Вось, і я думаў, што буду шмат балбатаць і што мы будзем недзе з вами сидзець гадзіны дзве, але яно здаецца, што так я вас, спадзяюся, не паспеў стаміць. Вось, ну, сам так крышачку стаміўся. Вядома, можна было спяваць яшчэ, але я спадзяюся, што ў наступным годзе, вось, мы з вами яшчэ сустрэнемся, паспяваем. Вось, сёння ўжо пашкадуем маіх суседзяў. Вось, будзем сустракацца, ну, напэўна, збольшага віртуальна, вось, на гэтым канале ютубаўскім, на гэтых стрымах, што я планую там пра будызм, пра літаратуру, музычных, яшчэ штосьці. Вось. Але таксама, хто можа, прыязджайце ў госці. Вось, я буду вас у Празе усіх чакаць. Стрым раз на год. Ну, калядны так. А іншыя стрымы. Ну, слухайце, вось стрыміць канцэрты жывыя пакуль, ну, як бы з публікай якія, так, пакуль не ўдавалася. Дык тых канцэртаў я, в прынцыпе, і не шмат іграю. Вось, фактычна у сярэднім два канцэрты на год, ну, стараюся рабіць. Вось, плюс вось гэты традыцыйны стрым зімовы. Я думаю, што з вас дастаткова. Вось, Дзякуй, мне пішуць. Дзякую вам, што слухаеце. Так, до наступнага разу. Усіх з калядамі. Так, я далучаюся. Да. Далучаюся да гэтых пажаданняў, віншаванняў. Таксама зычу спакойных святаў навагодніх, калядных, зімовых. Ось, хай усё будзе ў вас добра. Ну і вы маглі сустракацца з блізкімі людзьмі, дзеліцца з імі любоўю, усім найлепшым. Дзякую усім увагу, са святам. Я спадзяюся, што болей-меней здолеў усім адказаць на каментары. Буду вельмі удзячны за ўсякія самыя розныя данаты, яны не прападуць. Яны спатрэбяцца як выдавецкай ініцыятыве, вось, так і нашым сябрам музыкам. Ось, такім чынам, усяго вам добрага. Трэба, на жаль, развітвацца, вянчаць гэты стрым. Неяк хутка ён прайшоў. А вось, ну, я задаволены, што вы слухалі, і шчыры вам усім яшчэ раз дзякуй. Традыцыі пакланюся і буду паціху выключацца. Ось, са святамі, шчаслівых калядаў і ўсяго найлепшага ў новым годзе. Пакуль.